С далекой Фатимы доносится звон з'явление Марии для нас веститьем. Аве, аве, аве Мария, аве, аве, аве Мария. Дык пойдем за мати, просвет полный слез, каб скласти на руки Марии наш лёс. Аве, аве, аве Мария, аве, аве, аве Мария. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, сегодня в литургии успоминаем Мать Божию Фатимскую, навіта тая самая Мать Божия, до якой молились так само перед імшой, только называем, потому что вспоминаем день объявления Мати Божией пастушкам у Фатиме. Просим посредництва у наших молитвах Маці Божией, каб менавіта тая, якая была досконалая, найсвятейшая, без граху, каб яна представляла наши просьбы и молитвы, за якими мы приходим до алтара свайму сыну. Я гэтую святую імшу ахвярую ў інтэнцыях, якія мы былі прадстаўленыя у набажэнстве да Маці Божай. Перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога наших. Нехай змилуецца над нами Бог Усемагутны, отпустивши нам грахи, довядзе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Отче, сёння мы с радостью ушановуем найсвятейшую Маці Твоего Сына. Просим Тебе праз яе заступніцтва, да поможи нам у слабости нашей, каб мы, покинувши свои грахи, могли удосконалиться в цнотах, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні тыя, хто спадарожнічаў Павлу,
правялі яго аж да Афінаў, атрымаўшы наказ для Сівы і Тімафея, каб як мага хутчэй прыйшлі да яго, вярнуліся. Павел встаў пасярод аэрапагу і сказаў: «Мужы афінскія, я бачу, што ва ўсім вы вельмі пабожныя, бо калі я праходзіў і аглядаў вашыя святасці, я знайшоў алтар, на якім было напісана: невядомаму Богу. Тое, чаму вы, не ведаючы, пакланяецеся, я абвяшчаю вам. Бог, які стварыў свет і ўсё, што ў ім, будучы панам неба і зямлі, жыве не ў святынях, збудаваных рукамі, і не з рук чалавечых прымае служэнне, быццам бы маючы ў нечым патрэбу. Ён сам дае жыццё і дыханне, і ўсё. Ён стварыў з аднаго ўвесь род чалавечы, каб жыў на ўсёй паверхні зямлі, прызначыў устаноўленыя поры і межы іх рассялення, каб шукалі Бога. Можа, намацаюць і знойдуць яго, бо ён недалёка ад кожнага з нас. Бо ў ім мы жывем, рухаемся і існуем. Як некаторыя з вашых паэтаў сказалі: «І мы род ягоны». Дык калі мы належым да Божага роду, то не павінны думаць, што боства падобна да золата ці срэбра, ці каменя, да выявы мастацтва і чалавечай фантазіі. І не зважаючы на часы няведання, Бог цяпер абвяшчае людзям, каб усе і паўсюль каяліся, бо ён вызначыў дзень, калі будзе справядліва судзіць свет праз чалавека, якога прызначыў, і даў пэўнасць усім, уваскрэсіўшы яго з мёртвых. Калі пачулі пра ўваскрэсенне з мёртвых, адныя насміхаліся, а другія казалі: «Паслухаем цябе пра гэта іншым разам». Так Павел выйшаў ад іх, а некаторыя мужы давучыліся да яго і паверылі. Сярод іх быў і Дыянісій Арапагіт, і жанчына па імені Дамарыс, ды іншыя разам з імі. Пасля Павел пакінуў Афіны і прыйшоў у Карынт. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Хвалите Пана з небесов, хвалите Его у вышинях. Хвалите Его все анёлы ягоные, хвалите Его все ягоные войски. Земля и небо, полные хвалы Твоей. Короли земли и все народы, князі і ўсе судді зямлі, хлопцы і дзяўчаты, старцы і падлеткі. Земля і неба, я хвалы Твоей. Няхай спяваюць імя Пана, бо толькі Яго імя узнесена высока. Веліч Яго понад зямлёй і нябёсамі. Ён памножыў моц свайго народа. Земля. Спеў хвалы ўсім Яго пабожным, сынам Ізраіля, народу, які блізка да Яго. Земля і неба, поўныя хвалы Тваёй. Аллилуйя, аллилуйя.
Я попрошу Отца і дасть вам іншого суцяшальніка, каб быў з вами навеки. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. Хвала Тобі, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Яшчэ шмат чаго маю сказаць вам, але цяпер вам гэтага не знесці. Калі ж прыйдзе Ён, Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе. Бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў, і будучыню абвесціць вам. Ён уславіць мяне, бо ад майго возьме, і абвесціць вам. Усё, што мае Айцец, гэта маё. Таму я сказаў вам, што з майго возьме і абвесціць вам». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Просім Бога, каб Ён спаслаў нам Духа Святого, які уславіць Езуса і абвесціць нам усю праўду. Молімся за святы касцёл, каб святло Духа Святого заўсёды спадарожнічала яму у яго місіі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары пазналі Бога, у якім мы жывём, рухаемся і існуем. Цябе просім. Пане. Молімся за людзей абыякавых да веры, каб яны адкрыліся на дзеянне Духа Святого. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей і моладзь, каб Пан Бог адарыў іх дарамі Духа Святого. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадстаўлялі пра заступніцтва Маці Божай Яснагурскай. Далучаем таксама тыя інтэнцыі, якія носім у глыбіні свайго сэрца і якімі прагнем дзяліцца толькі з Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся у інтэнцыі святой памяці памерлага ксяндза Валер'яна Голяка, пробашча нашай парафіі, якога 78-ю гадавіну смерці мучэніцкай сёння абходзім. Просім, каб Бог дараваў яму грахі, правіны, людскую слабасць, каб дазволіў яму цешыцца хвалою збаўленых у нябесным валадарстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы заўсёды ішлі за голасам праўды і сведчылі аб ёй перад людзьмі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, прымі малітвы Твайго касцёла, учыні, каб мы маглі радавацца Тваім дарам і спашлі на нас святло Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Езус сваю маці нам оставіў, каб звяртацца да яе маглі, агарне Цябе сваёй апекай. Нас чакае, каб мы ўсе прыйшлі. Да Марыі прыйдзі, да Марыі, ёй свае праблемы раскажы. З радасцю яна Цябе чакае ў кожны час і жадае выслухаць Цябе. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Спрадвечны Божа, даючы пашану Маці Твайго Сына, пакорна Цябе просім. Няхай святая ахвяра, якую мы Табе складаем, праз ласку Твою учыніць нас саміх для Цябе вечным дарам, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духом Тваім Угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму.
Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распрасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хасанна на вышынях, благословёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амин. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы,
які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збаў нас от злога. Просим Тебе, Пане, збаў нас от усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Перадайце ближняму знак спакою. Мужчина. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Ён жыве, наш Пан, паверьце, хоць прайшоў праз браму смерці, Збаўцу вывела з грабніцы, Божа сила, аллилуйя. Збаўцу вывела з грабніцы, Божа сила, аллилуйя. Откупіў Христос Адама, за людей живых так само, у небесы усім дорога, детям Бога, аллилуйя. У небесы усім дорога, детям Бога, аллилуйя. Вы что вартасці ражэце, перамог ён сілу смерці, сам адолеў перашкоды, Бог прыроды, аллилуйя. Сам адолеў перашкоды, Бог прыроды, аллилуйя. Пан глядзіць на наша племя, на зямлю ў святле праменя, так яна святлом прыбрана, бляскам Пана, аллилуйя. Так яна святлом прыбрана, бляскам Пана, аллилуйя. Праз Твоё з мёртвых паўстанне, ад грахоў ачысці, Пане. Хай увесь люд з Табой пануе, аллилуйя, аллилуйя. Хай увесь люд з Табой пануе, аллилуйя, аллилуйя.
Молимся. Милосердный Боже, даючи пашану Маті Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Тебе, щедро наділи нас усіми потребними ласками, каб мы неспинно удоскональвалися у християнских цнотах, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите у спокої Христа. Дякуем Пану Богу. О найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у владарства свое примим. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Сину Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молись за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молись за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молись за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молись за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молись за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молись за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молись за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молись за нас. Панна верная, люстра справедливости, молись за нас.
столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева анgelов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, королева семья, молися за нас. Королева с упокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, святая Богородица. Каб сталися мы годными обетцанию Христовых. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться отрывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Наисвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас за
Ты величный сакрамент, ушануйма щиро все, тратить моц старое право, Боже, новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе. Богу вечному у Троицы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен. Молимся. Боже, праз пасхальную таємницю Христа Ти откупив всіх людей. Заховай у нас справу своєї милосердності, каб ми неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися отримати її пльони. Праз Христа Пана нашого. Амен. Славлю Пана в кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Славлю Пана в кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Славлю Пана в кожним моменті, о хлібі наш живий у сакраменті, о хлібі наш живий у сакраменті. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, Ты, Мати Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего